Вітаю вас, шановні глядачі каналу 6 ТВ Бай. Нагадую вам, підписуйтесь на нас. З вами Алексей Бутяков, гэта Магілёўшчына гістарычная. І сёння мы працягваем наше знаёмства з раннім ВКЛ, з уваходжаннем земель Магілёўшчыны ў склад Вялікага княства Літоўскага, Рускага і Жамойцкага. Але спачатку адказы на ваши пытанні, которые вы задавали под мінулым роликом про, власна кажучы, узаемаадносіны Літвы і Русі. Наталья Ветрова задала цэлы комплекс пытанняў про ўтварэнне ВКЛ. Яна спытала, ці няма даследаванняў, што на нашы землі прыйшла ваенная эліта з палабскай зямлі Памераніі і стварыла мадэль дзяржаўнага кіравання падобна таму, як стварыла Русь, як Русь была створана викингами. Ну, усё ж таки, ну, тут абсолютно все однозначно. Элита ВКЛ на самом раннем этапе, на часы правления Міндоўга, наступных першых князёў, якія, ну, так трохи губляюцца у крыніцах, практычна мы про іх нічога не ведаем, але эліта ВКЛ, власна кажучы, уласнікі дзяржавы, яны на самом першым этапе балты. Гэта адназначна следуе з іх імёнаў. І у нас няма практычна ніякай інфармацыі пра наяўнасць у іх хоць якіх-небудзь заходнеславянскіх элементаў і людзей заходнеславянскага паходжання. Такім чынам, ну, наўрад ці палабскія славяне, памеранскія славяне сюды прыйшлі і заснавалі ВКЛ. Таксама ёсць пытанні да сармацкай тэорыі. Ну, разумею гэтае пытанне. Сармацкая тэорыя потым стане актуалізаванай ужо падчас росквіту ВКЛ, падчас росквіту Рэчы Паспалітай, але на той час, пра который мы кажам, 1200-е, 300-е гады, 1400-е гады, ужо амаль тысячагоддзя, як сармат няма на гістарычнай арэне у іх фізічным вымярэнні, як пэўнага народа. Сарматаў ужо няма на гэты час. Яны захаваліся толькі ў кнігах. У книгах, которые все еще пишутся, все еще региструют гэтых сарматаў, книги, карты, розныя атласы, агулам памяшчаюць сармат на тэрыторыю сучаснага там паўночнага прычарнамор'я па традыцыі, але нічога агульнага, нічога супольнага з нейкімі канкрэтнымі рэальнымі плямённымі ці групамі насельніцтва гэтыя кніжныя сарматы не маюць. Але потым нашчадкі вось гэтых баяр і шляхты, которые, власна кажучы, стаялі ў вытоках Вялікага княства Літоўскага, праз пару сот гадоў будуць чытаць гэтыя кнігі, будуць чытаць гэтыя атласы, перакладаць іх, захапляцца старажытнай гісторыяй і нафантазіруюць сабе вось такі сармацкі след і сармацкае паходжанне. Гэта будзе выключна з'ява 16 стагоддзя. Сармацкая вот эта тэорыя, сармацкі след, гэта, канешне, пазнейшае ўтварэнне. Але, безумоўна, трэба ўлічваць, што ў гэты час, у 12, 13, 14 стагоддзях і пазней, будзе захоўвацца народная памяць пра дунайскія паходы славян, пра паходы на тэрыторыю Балкан, пра войны з тымі самымі візантыйцамі, ну і з іншымі плямёнамі, з якімі сустракаліся тут славяне. І вось гэтая народная памяць, яна будзе рэгістравацца і ў нашым беларускім фальклоры таксама. І не толькі ў фальклоры, але і ў топаніміі, і ў гідраніміі. Так, у прыватнасці на Беларусі захаваліся топонімы і гідронімы, ну, уласна, з назвай Дунай, альбо там Дунайок, ці якія-небудзь іншыя вытворныя словы. Гэта ручай Дунай под Мінскам, который упадае ў Менку, на тэрыторыі блізкай да, власна кажучы, гарадзішча, дзе нарадзіўся Мінск. Гэта вёсачка Дунайок у нас на Магілёўшчыне, у Быхаўскім раёне. Вось гэтыя успаміны пра Дунай былі захаваны ў народнай памяці і захаваліся яны прычым аж да сучаснасці. Так, у прыватнасці ёсць такая версія, што на Палессі аж да апошніх часоў старыя людзі лічылі, што ўсе рэкі ўпадаюць у Дунай, а ўжо Дунай у мора. У прынцыпе, у беларускім фальклоры вобраз Дуная гэта вельмі актыўны вобраз, які сустракаецца ў вялікай колькасці самых розных сюжэтаў. Такі магістральны, можна сказаць, вобраз, які знітоўвае, аб'ядноўвае сучаснасць з гістарычнай мінуўшчынай. Там, на Дунаі, адбываюцца
адбываецца вялікая колькасць міфалагічных сюжэтаў, міфалагічных нейкіх дзеянняў, сакральных падзеяў. Там на Дунаі адбываюцца канкрэтныя гістарычныя падзеі, ўжо ніяк не звязаны канкрэтна з міфалогіяй, з такой міфічнай творчасцю. Там адбываюцца у светапоглядзе беларускіх сялян уже там 18-19 стагоддзя, 20 стагоддзя. Там адбываецца на Дунаі там вайна з туркамі, там казакі ходзяць. Ну, ёсць нават фальклорны герой у беларусаў, якога так і завуць Дунай. Старажытны багатыр, яшчэ з часоў пачаткаў Літвы, з часоў, калі толькі-толькі у склад ВКЛ уваходзіць Кіеў. Вось гэты былінны багатыр, такі вот беларускага эпасу багатыр, ён у розных іпастасях узнікае. Пра яго цэлы цыкл самых разнастайных песень і народных твораў складзена. Ну, пра гэта як асобна лепш, напэўна, пагаварыць. Якія ёсць звесткі па культуры гэтага часу? Ну, у нас звестак ужо даволі шмат па культуры гэтага часу. Ёсць пісьмовыя крыніцы, ёсць літаратурныя творы. Ужо ў гэты час ствараюцца уласныя літаратурныя рэлігійныя тэксты на Беларусі, уласна на нашых землях. Тым жа самым Кірылам Тураўскім ствараюцца паданні пра жыцця такіх святых, як Ефрасінія, той же самы Кірыла Тураўскі. І ў гэты час пісьмовасць, напрыклад, пісьмовасць, калі ўзяць яе як асноўны крытэрый развіцця культуры, шырока распаўсюджваецца ў грамадстве, прычым не толькі сярод эліт, не толькі сярод духоўнікаў і феадалаў, але і сярод гараджан. Мы пра гэта ведаем, потому што гараджане часта пакідаюць свае запісы, драпаючы іх, напрыклад, на сценах манастыроў, цэркваў. У прыватнасці свае імёны пакінулі будаўнікі Сафійскага сабора ў Полацку. Гэта значыць, што простыя работнікі, дойліды, уласна кажучы, валодалі ўжо пісьменствам у гэты час. У якасці прыклада, каб паказаць, якога ўзроўню дасягалі нашы землі па развіцці культуры ў гэты час, дасягнулі. Я пакажу вось вам такі прадмет з экспазіцыі музея гісторыі Магілёва. Гэта фрагмент бронзавага бранзалета. Так, зараз наблізім. Фрагмент бронзавага бранзалета, на адным баку якога мы бачым арнамент. Вось ён, гэты арнамент, я яго абводжу стрэлачкай. Вось ён, арнамент. А на другім, унутраным баку, кірылічнымі літарамі былі выведзеныя наступныя літары. Вось вы іх бачыце справа. Гэта рэканструяваны надпіс «Жуод». Жуод у перакладзе з грэцкай мовы гэта зямля. Гэта значыць, што людзі, якія жылі, канкрэтна чалавек, які насіў вось гэты бранзалет, у Магілёве ў 13 стагоддзі, хутчэй за ўсё ў 13 стагоддзі, прыблізна так даціруецца гэтая знаходка, валодаў, уласна кажучы, ўжо пісьмом, валодаў грэцкай мовай і мог пісаць альбо чытаць гэты надпіс у сябе на элеменце, на сваім упрыгожванні. Так, в прынцыпе, у агульных рысах мы дакладна ведаем, што культурнае жыццё на тэрыторыі Беларусі гэтага часу, калі мы падыходзім вось да этапу ўзнікнення Вялікага княства Літоўскага, будавалася па візантыйскіх узорах, але паступова пачынаюць пранікаць у нашу культуру ўжо еўрапейскія, заходнееўрапейскія элементы і ўзоры, і яны неўзабаве ў хуткім часе пачнуць дамінаваць. Гэтае дамінаванне будзе праяўляцца ў самых разнастайных сферах чалавечай жыццядзейнасці, у яго інтэлектуальнай дзейнасці, у яго матэрыяльнай культуры. А пакуль што мы толькі бачым вось такое сутыкненне двух традыцый, візантыйскай традыцыі, которая была даволі давно ўжо актуальная для нашых земляў, і новай, як для нашых земляў, але ўжо дастаткова высока развітай заходнееўрапейскай традыцыі. Гэтыя две традыцыі сутыкаліся, канешне, ў сваіх такіх праяўленнях, як рэлігійнасць, у такіх формах, як праваслаўныя каталіцкія культы, неабходнасць знаходкі кансэнсусу, неабходнасць пошуку кансэнсусу паміж гэтымі двумя формамі рэлігійнасці асэнсоўваецца ўжо ў самым пачатку з нараджэннем Вялікага княства Літоўскага. Так, у прыватнасці ўжо вялікі князь Вітаўт,
выношваў ідэі аб'яднання сваіх падданых у форме некай уніі, падобна уніі, которая ажыццяўлялася ў гэты час у чэхаў у выглядзе гусіцкага руху. Вітаўт падумваў пра унію паміж сваімі падданымі праваслаўнымі і каталікамі, але ён гэтую ідэю да канца не давёў, нават не аформіў яе ў нейкую канкрэтную канцэпцыю, у нейкі канкрэтны акт, у нейкі канкрэтны дзяржаўны акт. Можна зрабіць выснову, што сам гэты падзел насельніцтва ВКЛ на праваслаўных і каталікоў асэнсоўвалася вышэйшымі кіраўнікамі дзяржавы як некая перашкода для грамадзянскага кансэнсусу. І пазней мы пабачым крокі па пераадоленні гэтай перашкоды. Так, у нас ёсць яшчэ одно пытанне. Яго задаў нам Уладзімір Маклакоў. А ці былі ў гісторыі іншых народаў таго часу прыклады, калі дзяржавы ствараліся сумесна і безгвалтоўна? Так, былі, такія прыклады назваць я магу. Канешне, гэта будзе не адзін у адзін прыклад, але некаторыя працэсы можна заўважыць падобнымі, сінанімічнымі тым працэсам, которые адбываліся і на нашых землях. У якасці аднаго з прыкладаў я назову Кальмарскую унію. Гэта унія паміж каралеўствамі Данія, Швецыя і Нарвегія, якая была актуальна, якая ўзнікла у 1350-х, па-мойму, годах, у 14 стагоддзі, і яна ўзнікла ў адказ на нямецкую агрэсію і экспансію на тэрыторыі Скандынавіі. І Данія, і Швецыя, і Нарвегія, заключаючы гэтую Кальмарскую унію, ахвяравалі часткі свайго суверэнітэта і пераходзілі пад падпарадкаванасць дацкаму каралю. Але пры гэтым у іх захоўвалася шырокая аўтаномія. А папярэднічала гэтай уніі шведска-нарвежская унія. Такім чынам можна пабачыць, што пад пагрозай ціску экспансіі з боку ваяўнічага суседа у нейкіх рэгіёнах фарміраваліся такія саюзніцкія адносіны, якія маглі безгвалтоўна, без ваенных дзеянняў прыводзіць да ўзнікнення нейкіх такіх вось форм дзяржаўнасці. Гэтая унія не прывяла да ўзнікнення потым самастойнай адзінай дзяржавы, гэтыя часткі уніі потым раз'яднаюцца, але ўсё ж такі працэсы падобныя працэсам, якія папярэднічалі складанню ВКЛ, утварэнню ВКЛ, мы можам назіраць вось на гэтым прыкладзе. Так, і пры заканчэнні вось гэтай невялічкай серыі адказаў на ваши пытанні, конечно, надо вернуться до той викторины, которую я недавно проводил с вами, и дать отгадку, что ж за текст гучаў у фрагменте повучання Уладзіміра Мономаха. Тура мядова метала на розіх із конем, оленемя один бол, адвалося один ногами тепетал, а другой рогома бол. Вепрями на бедре меч отетял, медведями у колена подклада укусила. Так, гэта былі адказы на ваши пытанні. Зараз мы будем працягваць нашу гістарычную лекцыю. Я расказваю зараз пра самы пачатак гісторыі ВКЛ і пра тое, як Магілёўшчына ўваходзіць у склад Вялікага княства Літоўскага. А характарызуем зараз тое, з якім багажом, што называецца, Магілёўшчына увайшла ў склад ВКЛ, якім было адміністрацыйна-тэрытарыяльнае аддзяленне Магілёўшчыны гэтага часу. Варта адзначыць, што ў склад ВКЛ Магілёўшчына ўваходзіць у складзе княстваў. Вось гэтыя княствы, яны некаторыя захоўвалі, дарэчы, свой статус потым і пасля ўваходжання ў склад ВКЛ, як, напрыклад, Друцкае княства. Яно захоўвала свой статус як у якасці асобнага удзельнага княства аж да адміністрацыйнай рэформы ў ВКЛ 1560-х гадоў. 1565-1566 годов. Друцкае княства потым увойдзе ў склад Аршанскага павета. А пакуль што гэта самастойнае княства, больш-менш самастойнае, і на Магілёўшчыне яно ахоплівае тэрыторыю сучаснай Кругляншчыны. Былі такія княствы, якія захавалі свой статус, але былі такія, которые адразу ліквідоўваліся пасля ўваходжання ў склад ВКЛ і ператвараліся ў воласці. Так, напрыклад, Свіслацкае княства. Зараз я покажу вам, дзе яно размяшчалася, дзе яно знаходзілася. Вось тут, непадалёку ад аграгарадка Елізава, і зараз яшчэ ёсць вёска Свіслач. Уласна кажучы, тады гэта быў горад Свіслач, цэнтр Свіслацкага княства, якое
ахоплівала ўсю тэрыторыю сучаснага Асіповецкага района, Бабруйскага района разам з Бабруйскам, ну і бліжэйшых земляў. У 14 стагоддзі Свіслацкае княства было падзелена на две часткі паміж віленскім князем Альгердам і троцкім князем Кейстутам. Гэта былі два браты, і, уласна кажучы, яны удвох супольна валодалі вось гэтым княствам і некаторымі іншымі сумеснымі ўладаннямі. Прычым гэты падзел захоўваўся і пасля смерці гэтых князёў. І ў пачатку 15 стагоддзя даход ад Свіслацкага княства дзяліўся пароўну паміж віленскім і троцкім ваяводствамі. Так, ну і самым буйным, самым вялікім княствам гэтага часу на тэрыторыі Магілёўшчыны, безумоўна, было Мсціслаўскае княства з цэнтрам у горадзе Мсціславе, княства, якое адасобілася ад смаленскай зямлі і ў 1358 годзе ўвайшло ў склад ВКЛ. Пасля ўваходжання ў склад ВКЛ Мсціслаўскае княства было ліквідаванае, але ў 1380-х годах яно было адноўленае і перададзена ў якасці удзельнага валодання сыну Альгерда Семёну Лугвенію. Семён – гэта яго імя пры хрышчэнні, а Лугвеній – гэта яго імя ад нараджэння. Семён Лугвеній Альгердавіч жыў у 1355-1431 годах. І гэта заснавальнік Мсціслаўскай княжацкай дынастыі. Гэта, напэўна, самы знакаміты дзяржаўны дзеяч, які жыў у гэты час на Магілёўшчыне. Гэта славуты дзяржаўны дзеяч гэтага часу. Гэта чалавек, который правёў вялікую колькасць ваенных паходаў, здабыў вялікую колькасць вайсковых перамог, перамагаў немцаў, абараняючы Новгарад, перамагаў разанскага князя неаднойчы. Ён захапіў і далучыў да ВКЛ Смаленск. Ён быў героем Грунвальда, менавіта яго воіны вытрымалі ў крытычнай сітуацыі падчас Грунвальдскай бітвы, калі дрогнулі практычна ўсе, а стаяць насмерць засталіся толькі смаленскія і мсціслаўскія палкі пад кіраўніцтвам Лугвенія. Ну і, конечно, цудоўна вядома, што ён заснаваў Ануфрыеўскі манастыр пад Мсціславам. Нам невядома, як выглядаў гэты князь, захаваліся толькі вось такія выявы. Вось ён, гэты князь Семён Лугвеній, на сваім вяселлі ён узяў шлюб, гэта была першая яго жонка, ён узяў шлюб з дачкой Дмітрія Данскога, маскоўскага князя. А таксама нам вядома яго пячатка. Вось яна. Яна уяўляе сабой пагоню, павернутую ў правы бок. Так, што ўваходзіла ў склад Мсціслаўскага княства? На той час яно складалася з такіх власцей, як, уласна кажучы, Мсціслаў, Крычум, Глін, Дропава, Папова гара, Алучыцы, Малахоўскі пуць, Прыкладні і Салаўянічы. Пазней у склад гэтага княства увойдуць яшчэ Крычаў, Дрыбін, Расна, Радамля і некаторыя іншыя землі. Да нас дайшлі таксама звесткі пра канкрэтныя палітычныя падзеі ў гэты час на наших землях, на землях Магілёўшчыны. Гэта была бітва паміж смаленскім князем і вялікім княствам літоўскім 1386 года. У 1386 годзе смаленскі князь Святаслаў Іванович вырашыў адваяваць назад мсціслаўскія землі і далучыць іх да смаленскага княства. Ён некалькі тыдняў спусташаў Мсціслаўскую воласць. 18 красавіка аблажыў горад Мсціслаў, аднак, не гледзячы на шматлікія штурмы, падкопы, не гледзячы на спробы таранам ускрыць браму Мсціслаўскага замка, горад вытрымаў. А 29 красавіка да горада падышло войска ВКЛ на чале з Вітаўтам, з Семёнам Лугвеніем, Карыбутам, Свідрыгайлам, з Канстанцінам Альгердавічам. Святаслаў Іванович, смаленскі князь, сам першым напаў на войска ВКЛ, аднак ён быў забіты ударам кап'я, войска стала ўцякаць, яго пераследавалі да самага Смаленска. Там ад смалян запатрабавалі выкупа і пасадзілі
посадили на посад смоленскі сына Святослава Юрія як данніка ВКЛ. Гэта быў першы этап, власна кажучы, заваявання Смоленска вялікім княствам літоўскім, а пазней Семён Лугвіній заваюе канчаткова. Так, гэта пра адміністрацыйна-тэрытарыяльнае аддзяленне. Саслоўнае аддзяленне нашага насельніцтва, якое жыло на нашых землях у гэты час. Ну, безумоўна, на ніжэйшай прыступцы саслоўнага аддзялення знаходзіліся рабы і халопы, асабіста залежныя людзі. Вышэй іх знаходзіліся сяляне, якія яшчэ не зведалі прыгону, але хутка яны яго зведаюць. Вышэй знаходзіліся гараджане, месцічы, мяшчане іх потым будуць яшчэ называць. Ну і на вышэйшай прыступцы стаялі феадалы, уласна кажучы, стаялі дваране, светскія і духоўныя феадалы. Светскія феадалы гэтага часу, вось менавіта гэтага часу, пераходнага этапу, калі землі Беларусі ўваходзяць у склад ВКЛ, дзеліліся на такія групы. Гэта былі баяры, і гэта былі дваране, якія пражывалі пры княскіх дварах. Гэта розныя катэгорыі насельніцтва. Так, у прыватнасці, баяры, яны атрымлівалі свае зямельныя удзелы і з іх, власна кажучы, і жылі. З іх мелі магчымасць і харчавацца, і мець магчымасць займацца толькі воінскай справай, не займаючыся некімі іншымі відамі дзейнасці. Баяры – гэта такі вельмі блізкі аналаг еўрапейскага рыцарства, але яны хутка будуць трансфармавацца. Справа ў тым, што у 1387 годзе вялікі князь Ягайла выдаў прывілей, па якім усё баярства каталіцкага веравызнання атрымала права поўнай уласнасці на спадчынныя землі. Выдзяляю, каталіцкага веравызнання. Таксама ў 1413 годзе адбыўся гарадзельскі сейм, на якім правы каталіцкай знаці Вялікага княства літоўскага прыроўніваліся да правоў польскай шляхты, і ў выніку верхушка Вялікага княства літоўскага прымае польскія шляхецкія гербы, парадняецца з польскай элітай. Сама сябе гэта эліта пачынае мінаваць шляхтай. У гэты ж час усё яшчэ захоўваецца і назва баяры, але слова шляхта лічылася больш высакародным. Яго ўспрымаюць больш прыязна у гэты час самі прадстаўнікі эліт. А ў 1434 годзе праваслаўнае баярства было юрыдычна прыраўненае да каталіцкага баярства. Пры гэтым сяляне-абшчыннікі права на зямлю не атрымалі. Такім чынам, вось у гэты час была праведзена мяжа паміж сялянствам і баярствам. І, власна кажучы, з гэтага часу і пачнецца паступовае запрыгоньванне сялян. У гэты час сваім бліжэйшым набліжаным Ягайла і яго заступнік Свідрыгайла паступова пачынаюць жалаваць сялян у якасці асабістых залежных. Такое пажалаванне яно надавалася бліжэйшым паплечнікам, воінам, якія вызначыліся ў якіх-небудзь баявых дзеяннях. І пазней з гэтага моманту будзе лічыцца, што да шляхецкага саслоўя можа належаць толькі той чалавек, які ў свой час атрымаў у якасці сваёй уласнасці хаця б аднаго селяніна. З гэтага часу пачнецца падзел паміж гэтымі двумя групамі насельніцтва ў Вялікім княстве літоўскім, паміж элітай, шляхецтвам і паміж сялянствам. І гэты падзел будзе вельмі выразным. Ён будзе для нас таксама мець вялікае значэнне. Так, ну, вось такім чынам мы ахарактарызавалі ў некаторых рысах самыя пачаткі таго часу, калі ўваходзілі землі Магілёўшчыны ў склад Вялікага княства літоўскага. Глядзіце далей нашы праграмы, задавайце свае пытанні. Усяго вам добрага і да пабачэння.